Ці можа беларускі пісьменнік быць ідэйным сталіністам, а ўсталёўваць савецкую ўладу ў роднай заходняй Беларусі, прычым з верай, што так правільна, а давернай асобай КДБ можа быць? З вамі Наста Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука» пра беларускую літаратуру, вядомую і невядомую. Сёння не пра кніжку, а пра чалавека, Алексея Карпюка. Нашых пісьменнікаў савецкай пары мы ўяўляем як нешта маналітнае, цэльнае, а тут чалавек эвалюцыянаваў, ды зрабіў круты паварот у сваіх поглядах яшчэ да развалу СССР. Не забываем, даражэнькія, пра падабайку і падпіску на наш канал. Добра? Ну то пагналі. Сябар Карпюка Васіль Быкаў ва ўспамінах пісаў пра яго як пра чалавека, які ўсё жыццё змагаўся са сваім лёсам. Розніца паміж імі была ў тым, што Быкаў усходнік з Полачыны, а Карпюк 100% западэнец. Яго родная вёска Страшава пасля вайны адышла Польшы, гэта Падляшша. Той хаты і падворку, здаецца, нават ужо і няма. Карпюк яшчэ заспеў перадваенны дзвіж у заходняй Беларусі, калі найбольш радыкальная моладзь ішла ў КПЗБ, каб змагацца з палякамі. Пазней ён апісваў, што таемная сустрэча актыву нагадвалі часы першых хрысціянаў. Збіраюцца хлопцы ў хаце, чытаюць тэксты пра рашэнні партканферэнцыяў, нічога не разумеюць, але шчыра вераць. Ну і слепа ідуць на любыя ахвяры за камунізм. Гэта рэлігія, а БССР падаецца казкай, раем на зямлі. Перад вайной Карпюк яшчэ павучыўся ў Вільні. З таго кароткага перыяду атрымаўся самы прыгожы і атмасферны яго твор. Аповесць Данута. Пра каханне, барацьбу, ну і саму Вільню, якой больш няма. У 39-м прыходзяць бальшавікі, і тут шок, бо вызваліцелі аказаліся інтэлектуальна абмежаванымі, як ён сам пазней пісаў. Усё ім не падабалася, і нашая мова, і тое, што бабулі ходзяць да касцёла, царквы, а некаторыя мужчыны, спатыкаючыся, здымаюць адзін перад другім шапкі. І канфігурацыя шапак была не такая. І кепска было, што званы сярод белага дня трызвонілі, што пасля смерці блізкага чалавека чорную павязку на рукаве носяць цэлы год. У чырвонаармейцаў нават штыкі былі прывязаны да ствалоў вяровачкамі. Людзей гэта здзіўляла, бо чакалі суперменаў, а тут нейкія бамжы, а яшчэ мацюкі ды мора таннай гарэлкі. Вызваліцелі крэпка бухалі, а Карпюк не піў наогул. Больш за тое, бацька аўтара, таксама камуніст, аказаўся ў чарзе на раскулачванне і высылку, бо меў 30 гектараў зямлі. Але тут новая вайна і новы шок. У чэрвені 41-го года Карпюк вучыўся ў Наваградку. Яму 21 год. Лесамі дабраўся да сваёй вёскі, ну і там кукаваў яшчэ нейкі час, пакуль да бацькі не прыйшлі немцы. Ці тое пранюхалі, што былы камуніст, ці за дапамогу савецкім акружэнцам. Карпюк узгадваў, вяскоўцы з добрай душою кармілі, паілі тых акружэнцаў, але пазней салдацікаў лавілі немцы. І ввадзілі па вёсках. Тыя, не міргнуўшы вокам, паказвалі хаты, дзе ім дапамагалі. Вядома, з якімі наступствамі. Карпюк з братам трапілі ў лагер Штутгоф, каля Гданьска. Гэта не лагер смерці, але выжыць там няпроста. Збегчы амаль нерэальна. Але Карпюк збег. Пішуць, што гэта адзіны такі выпадак у гісторыі лагера. Ну і вось ён у акупаванай Польшы адзін. Добра, што ведае нямецкую. Дастае чорны мундзір чыгуначніка і дабіраецца дадому. А там немцы проста жывуць у бацькавай хаце. Ну і да яго, а ты хто такі? Карпюк зноў бяжыць і шукае партызанаў. Знаходзіць. А ты яму не вераць. Маўляў, са Штутгафа яшчэ ніхто ніколі не ўцякаў. Ты агент. Ну і садзяць у такую зямлянку, зіндан, да рашэння камандзіра. Што рабіць? Карпюк ізноў збягае. У лясах каля крынак знаходзіць спецгрупу Мікалая Вайцяхоўскага, там яму ўсё ж вераць. Даюць заданне стварыць свой атрад. Карпюк выконвае, стварае атрад імя Каліноўскага з 60 чалавек. Пра свае ваенныя прыгоды аўтар напісаў аповесць «Пушчанская Адысея». Пашукайце, калі вам цікава. У 44-м, калі сюды вяртаюцца саветы, Карпюка не спяшаюцца браць у рэгулярную армію, бо такія кадры патрэбныя тут.
Мясцовыя камуністы, залаты фонд, але Карпюк далей ваюе са сваім лёсам. Рвецца на фронт. Падчас штурму Берліну аскепак вырывае яму кавалак лёгкага. Так да канца жыцця з тым аскепкам у грудзях і хадзіў, але выжыў. Па вайне Карпюк вучыўся ў Гародні, у педінстытуце. Гэта быў цікавы час, бо ў заходняй Беларусі працягвалася вайна пасля вайны. Вечарамі, гуляючы з будучай жонкай, ён зрываў антысавецкія ўлёткі. А іх аўтар, што самае цікавае, жыў з ім праз стенку ў студэнцкім інтэрнаце на Савецкай. Гэта Уладзімір Кісель, якога арыштуюць і кінуць у гулаг. Але Карпюк яшчэ шчыры камуніст, уступае ў партыю, і мара-то збываецца. Пра гэтыя часы ён напіша свой першы, трошкі наіўны твор у адным інстытуце. Кніжка як кніжка. Праўду, пра тое жыццё ён скажа значна пазней. Пра шпіёнаманію, працу органаў, ну і так далей. Нейкі час Карпюк працуе ў аддзеле адукацыі ў Сапоцкіне. Гэта самы захад Беларусі, і туды ніхто не хацеў ехаць, каб будаваць савецкую ўладу. Бо мясцовыя маглі проста застрэліць вечарком. І самае цікавае, што ўжо тады Карпюк чужы сярод сваіх. Бо ўсе гэтыя Івановы, Пятровы, якіх прысылалі з Калугі і Вологды, глядзяць на яго воўкам, бо мясцовы, не бухае і чамусьці шчыра верыць у камунізм. Ну, дзіва дзіўнае. У дзень смерці Сталіна Карпюк плакаў цэлы дзень, ведаючы пры гэтым, што бацьку яго жонкі, сакратара камсамола Заходняй Беларусі Альшэўскага, закатавалі ў НКВД. Як гэта ўсё ўжывалася ў адным чалавеку? Камунізм быў рэлігіяй, а ўсе нестыковачкі можна было проста спісваць на перегібы на местах. Маўляў, нічога, мы камунізм усё адно пабудуем, але тут мы з вамі падыходзім да самага цікавага. На пачатку 60-х Карпюк ужо пісьменнік, журналіст, выкладчык педінстытута, паважаны чалавек. Нармальная кар'ера. Таксама загадчык бюро «Інтурыст» у Гародні. А што такое «Інтурыст»? Адмысловая агенцыя, якая займалася замежнікамі, якія ехалі ў СССР. Тыпу «Заходзьце, госці дарагія, што вам паказаць у нашай шчаслівай краіне?» Так, вельмі цікава. А вось ці мог звыклы чалавек трапіць на такую працу? Бо крышыцца з замежнымі турыстамі без санкцый органаў – unreal. Адказ пару год таму выплыў у літоўскіх архівах. Карпюк быў даверанай асобай КДБ. Агентам? Не. Агент мае псеўданім, выконвае заданні, піша пісьмовыя справаздачы, часта яшчэ і за грошы. А давераная асоба – гэта такі правераны чалавек, які бескаштоўна, ідэйна дапамагае. Крацей, у кантакце са штатным кагебістам. Без гэтай дэталі біяграфія Карпюка ніяк не складвалася, а тут сышлася. І наконт працы ў «Інтурысце», хоць ангельскую мову ён ведаў пасрэдна. І пра кар'ерны рост, бо з 65-га ён сакратар абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў. І пра тое, што угаворваў Ларысу Геніюш, пісьменніцу-дысідэнтку, прыняць савецкае грамадзянства пасля доўгай адсідкі ў лагерах. Ларыса Антонаўна упарта адмаўлялася ад пашпарту СССР. З прынцыпу. Карпюк угаворваў, за што Геніюш на яго люта сварылася. Дарэчы, а вы хочаце выпуск пра Геніюш? Хочаце? Ну, пішыце ў каментарах. І тут усё пачынае сыпацца. Магчыма, кропкай адліку стала пражская вясна 68-га, калі свабоду і годнасць чэхаў Саюз задушыў танкамі. У Гародні ўтвараецца асяродак іншадумцаў. Аўтарытэтны пісьменнік-франтавік Васіль Быкаў, універсітэцкі выкладчык Барыс Клейн ды Карпюк. Можна было падумаць, што Карпюк і тут быў па заданні, каб не наступствы, якія яго за гэта чакалі. Дакладная запіска пра групу ідзе па лініі КДБ ў Маскву. Пытаннем займаецца не абы хто, Андропаў. Клейна выкідваюць з універа. Той працуе грузчыкам. Быкава разбіваюць у пух і прах за фальсіфікацыю гісторыі вайны ў аповесці «Мёртвым не баліць». А вось Карпюка вырашаюць знішчыць. З яго робяць нацыста.
Але найперш агента польскай дэфензівы. Тыпу Карпюк у 65-м прыйшоў у архіў і скраў дакумент пра сябе самога, значыць агент. Пазней пакрываў розных душагубаў з СД і карнікаў. У партызанах ніколі не быў, усё прыдумаў. Пісьменнік жа з фантазіі. А самае цікавае, што знайшлі некую цыдулку, па якой Карпюк у Штутгафе атрымліваў грошы, цэлых 20 рэйхсмарак. Як вязень лагеру можа атрымліваць грошы? За што? Значыць, працаваў на немцаў. Ад такіх навінаў галава хош не хош затрасецца, бо размова не пра выключэнне з партыі, а пра турму ці нават расстрэл. Афігеўшы, Карпюк пачынае шукаць праўду. Едзе да партызанскага камандзіра Вайцехоўскага, але той кажа: «Ты мужик хорошы, але перад табой ужо прыязджалі сур'ёзныя людзі. Давай, пока». Шукае праўду па архівах і ўрэшце даводзіць, што той грашовы перавод на 20 марак у Штутгафе быў ад бацькі. У немцаў гэта было дазволена. Урэшце даходзіць да Машэрава, які сам былы партызан. Той, здаецца, верыць і бярэ пад крыло. Але можаце сабе ўявіць, што робіцца ў галаве чалавека. Тое, ва ў што ён верыў і будаваў, зараз прабуе яго зжэрці. Нармальны такі халодны душ. А сакрэт, верагодна, быў у тым, што для КДБ антысаветчык – гэта вораг, ясна. А вось камуніст, які папёр насуперак, гэта вораг нумер 1. Такім не прабачаюць. Здаецца, ўсё сціхла. Часы ўжо не сталінскія, ды і скандалу, напэўна, ніхто не хацеў. Садзіць савецкага пісьменніка-франтавіка, ну такое сабе. Карпюку нават даюць стварыць музей гісторыі рэлігіі і атэізму ў Гародні. Такія самыя музеі былі яшчэ ў Львове і Вільні, у найбольш веруючых рэгіёнах на захадзе СССР. Той шукае грошы на рэканструкцыю былога кляштару базыльянаў, збірае экспанаты, нашу спадчыну, якая на той момант гніла ў зачыненых касцёлах. У той самы перыяд Карпюк піша «Вершалінскі рай». Кніжка заснаваная на рэальнай гісторыі апакаліптычнай секты ў вёсцы Вершалін на Падляшшы. Там быў дзед, прарок Ілля, які рыхтаваў аднавяскоўцаў да канца свету. Вельмі цікавы твор з той акалічнасцю, што у Карпюка Іллю прарока забіваюць фашысты, а ў рэальнасці камуністы. Але, ну вось як ты па-іншаму напішаш у 74-м годзе? Чарговы, апошні бой Карпюка – гэта ўжо 80-е. Піша рэзкія артыкулы пра калектывізацыю, рэпрэсіі, 39-й год, падтрымлівае таварыства польскай культуры імя Міцкевіча. Гэта такі правобраз Саюзу палякаў. І гэта чалавек, які быў у КПЗБ і змагаўся з Польшай. Калі ўлады збіраюцца зносіць будынак архіву 18 стагоддзя, проста начуе ў ім, маўляў, давайте разам са мной. І гэта той самы Карпюк, які ў маладосці крычаў пра знос фарнага касцёла, бо ён жа будаўнік новага свету. КГБшна-партыйная машына зноў дае ход старой справе. Не франтавік, калабарант і ўсё такое. Супраць яго пішуць гнеўныя лісты заклапочаныя ветэраны. А яму ўжо пофіг. Ён выходзіць з партыі, але пакідае партбілет сабе. На памяць пра ілюзіі маладосці. Бачыць на свае вочы крах Саюзу. Але апошнім ворагам, якога Карпюк не адолеў, быў рак. У 1992 годзе яго хаваюць пад бел-чырвона-белым сцягам з пачэсным каравулам. Запаветам пісьменніка стала яго апошняя кніга «Развітанне з ілюзіямі», якую ён так, дарэчы, і не пабачыў пры жыцці, бо яна выйшла толькі ў 2008 годзе. Цікава, што ў тым жа 92 годзе, калі Карпюк памёр, створаны ім музей гісторыі рэлігіі па-рэйдэрску захапілі. Не фашысты, а праваслаўныя манашкі. Гістарычныя экспанаты і нават сейфы проста выкідывалі з вокнаў, бо гэта тыпу іх манастыр, іх недвіжка. Так на месца камуністычнай рэлігіі прыйшла новая – расійскае праваслаўе. Цікава, што б на гэта сказаў сам Карпюк. Перакананы камуніст і атэіст, які ўрэшце выракся сваёй веры, назваўшы яе
ілюзій. А як думаеце вы? Пішыце ў каментарах, толькі, канешне, калі для вас гэта бяспечна. Ну і чытайце, глядзіце і абмяркоўвайце сваё. А на сёння ўсё. Пабачымся. Пакуль-пакуль.